Вы зналі, гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе? Хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, мяне зовут Ларыса, я капітан гэтай цудоўнай каманды і хочу прадставіць яе ўдзельнікаў. Тацяна, Ангеліна, Аліна і Алена. Мы не толькі калегі па сённяшняй гульні, мы таксама калегі па працы. Мы з'яўляемся прадстаўнікамі інспекцыі па падатках і зборах па Гомельскай вобласці. І мы ўпэўнены, што сённяшняя гульня будзе вельмі цікавая. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску туча, а па-беларуску пасля якой літары ў беларускім алфавіце ідзе літара У. Пастаўце слова «нага» у форму давальнага склону. Які горад з'яўляецца буйным цэнтрам стараабрадніцтва на Гомельшчыне? Які беларускі горад атрымаў сваю назву ад ракі Відзьбы? Якім княствам правіў у другой палове 10 стагоддзя першы гістарычна вядомы на беларускай зямлі князь Рагвалод? Што касіў язь у вядомай беларускай песні? Які месяц завяршае год? Як называецца афіцыйна зацверджаная гукавая эмблема дзяржавы? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Хваёвы лес адным словам назавем так. Слова «страха» ў форме давальнага склону адзіночнага ліку пішацца так. Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я, Ларыса, набрала найбольшую колькасць балаў, і я выбіраю катэгорыю «Мова» і буду гуляць 3. Добрый день, меня зовут Ангелина, я выбираю категорию «Культура» и гуляю 2. Добрый день, меня зовут Алина. Девчата покинули мне категорию «История», и я начинаю 1.
Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Аліна, накіроўваецца ў вялікую студыю. Ну, а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка. Аліна, скажите, калі ласка, вам права выбару не дасталося. Вы гуляеце катэгорыю гісторыя. Ну, а калі б здарылася так, што у вас найбольшая колькасць балаў і вы выбіраеце, вы б таксама гісторыю выбралі? Ні, я б абрала культуру. Скажите, калі ласка, калі б вы пра сябе расказвалі іншаму чалавеку, што б вы ў першую чаргу расказалі пра сябе коротка? Я аптымістка, дуже рызыковы чалавек, вы ведаеце. І ў мяне ёсць сястра, але мы не падобныя, мабыць, крыху по характары. Яна старэйшая, малодшая, ці вы нарадзіліся ў адзін год і ў адзін месяц і ў адзін дзень? Мы нарадзіліся ў адзін месяц, у адзін год, але я крышачку старэйшая? Старэйшая, на 3 хвіліны. На 3 хвіліны. І вас Аліна завуць, а яе Ангеліна. Ангеліна, зразумела. Аліна, гуляем? Гуляем. Першае пытанне для вас. Якая з пералічаных манет была найбольш распаўсюджаным плацежным сродкам у Беларусі у 15-16 стагоддзях? І варыянты адказу. Грош, рубель і грыўня. Хай будзе рубель. Рубель? Так. А вы памятаеце, як утварылася слова рубель? Ад якога дзеяслова? Рубіць. Рубіць. А беларускія грошы звязаны менавіта з грошам. Грошы. Рубель – неправільны адказ. Шкада? Шкада. Правільны адказ? Грош. Наступнае пытанне. Які з архітэктурных помнікаў Гомеля, што захаваліся, можна лічыць самым старажытным? І варыянты адказаў. Паляўнічы домік, Свято-Ільінская стараабрадніцкая царква і Свято-Петрапаўлаўскі кафедральны сабор. Ведаю Свято-Петрапаўлаўскі кафедральны сабор. Ён у парку гомельскам. Так. І паляўнічы домік ведаю. І паляўнічы домік ведаю. А Свято-Ільінскую стараабрадніцкую царкву? Шкада, дуже шкада, я там не была, але бачыла. Ну, добра, вось цяпер вам і трэба знайсці адказ на гэтае пытанне. Паляўнічы домік. Паляўнічы домік. Так. Не будзеце мяняць варыянт? Не буду. Ну, давайце глядзець. Сабор Свято-Петрапаўлаўскі, які быў закладзены ва ўладанні Мікалая Румянцава, ён будаваўся ў 1819 годах. Гэта пачатак 19 стагоддзя. Царква у гонар прарока Іллі, гэта Свято-Ільінская стараабрадніцкая царква, была пабудавана ў 1773-1774 годах. Гэта 18 стагоддзя. А вось паляўнічы дамок па праекце архітэктара Івана Пятровіча Дзячкова у стылі позняга класіцызму быў пабудаваны у 1820-1822 годах. І паляўнічы домік – гэта неправільны адказ. Правільны адказ – Свято-Ільінская стараабрадніцкая царква. Аліна, наступнае пытанне. У глыбокай старажытнасці продкі беларусаў былі язычнікамі. Які з язычніцкіх багоў валадарыў громам і маланкай? Варыянты: Вялес, Пярун і Ярыла. Бог Пярун. Бог Пярун. Вось толькі так і не інакш. Не інакш. А чаму? Гром і маланка і Пярун, ён у маёй памяці гэта адно. А бывае такое, калі на небе гром, маланка, вы дома сидзіце, у акенца глядзіце і думаеце, гэта Пярун. Гаворыце так? Гавару. Але, магчыма, ваша думка памылковая? Давайце правяраць? Давайте. Ярыла ва ўсходнеславянскай міфалогіі раз'язджаў на белым кані і быў у белых адзеннях.
Ён быў богам урадлівасці, вясны і кахання. Бог палявання, жывёлагадоўлі і багацця – гэта Вялес. Пярун – правільны адказ. Малайчына узрадавалася. Наступнае пытанне. Адна з буйнейшых танкавых бітваў Вялікай Айчыннай вайны ў Беларусі адбылася каля гэтага населенага пункта. І варыянты: Орша, Сянно, Радашковічы. Што вы памятаеце пра гісторыю Вялікай Айчыннай вайны? Пра што-небудзь нагадваюць вам назвы гэтых населеных пунктаў? Памятаю, у Оршы упершыню была выканана Катюша. Выкарыстана. У Радашковічы. Ну тут у вас Нічога мне пытанне. не гаворыць. Так А што- Сянно? Сянно. Вот Сяно мне тоже Падаюся, кажется, гэта да. Сянно, выбіраю Б. Ну вы вагаецеся паміж Сянно і Радашковічы. Б і В. І ўсё ж такі Сянно ці Все ж таки Радашковічы? Сянно. Да. Ну добра. Пад Оршай быў упершыню выкарыстаны рэактыўны мінамёт «Катюша». Ваше веданне гісторыі добрае. У час Вялікай Айчыннай вайны пад Радашковічамі учынілі свае вогненныя тараны Мікалай Гастэла і Аляксандр Маслаў. Менавіта гэтым Радашковічы вядомыя. А вось бітва каля Сянно з'яўляецца часткай лепельскага контрудару Чырвонай арміі, які адбыўся 6-9 ліпеня 1941 года. У бітве прымалі ўдзел больш за 1500 танкаў. Ваш адказ правільны. Малайчына. Аліна. Наступнае пытанне. Хто з ураджэнцаў Гомельшчыны у перыяд з 1956 па 1965 год займаў пасаду першага сакратара камуністычнай партыі Беларусі? І варыянты: Пётр Машэраў, Кірыл Мазураў і Андрэй Грамыка. Кірыл Мазураў. Пётр Машэраў. Пётр Машэраў. Аліна, ваш адказ. Пётр Машэраў. Гэта неправільны адказ. Андрэй Андрэевіч Грамыка ў 1957 годзе быў прызначаны на пасаду міністра замежных спраў СССР і быў на гэтай пасадзе 28 гадоў. А вось і Кірыл Мазураў, і Пётр Машэраў былі першымі сакратарамі Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Беларусі. Толькі Пётр Машэраў быў у 1980 годзе, а Кірыл Мазураў у той перыяд, пра які у пытанні ідзе гаворка. 1956-1965. Кірыл Мазураў – правільны адказ. Гатовы? Наступнае пытанне. Яно апошняе. І, дарэчы, Аліна, я хочу вам нагадаць, а чаму вы не бераце падказку каманды? Яна ж у вас ёсць. А, я зусім аб ёй забыла. Вы забылі. Ну, добра, што я нагадала перад апошнім пытаннем. Увага. Да ўвядзення летазлічэння да нараджэння Хрыстова людзі карысталіся візантыйскім ад стварэння свету. Вось у нас які год зараз? 2023 ад нараджэння Хрыстова. А раней людзі карысталіся візантыйскім летазлічэннем. Дык вось у якім годзе паводле гэтага візантыйскага летазлічэння мы з вамі зараз жывем? 1444, 5783 ці 7531? Я бы хотела звярнуцца да маёй каманды і паспрабаваць запытацца ў іх. Шаноўная каманда, вы нас бачыце, чуеце? Аліна вельмі на вас спадзяецца. Дзяўчаты, дапамагайце. Які 7000? 531. А мы чакаем адказу. 528. Ну, нормально. 2 года назад как раз, было. да. Аліна, ну, вся каманда
адзінагалосна дала трэці варыянт пад літарай В. 7531. Что скажете вы? Я оберу вариант В. Может быть, моя команда сапраўды мне дапаможа ў гэтым пытанні. Нягледзячы на незвычайнасць гэтай сістэмай летазлічэння, дарэчы, ад стварэння свету, дагэтуль карыстаюцца некаторыя канфесіі. І гэта не 5783 год. Гэта і не 1444 год. 7531 правильный отказ. Дякую, команда, шчыра вас кахаю. Аліна, вы зарабілі 30 балаў. Вы можете гэтыя балы свае прымножыць ці паменшыць. Колькі балаў ставіце на кон? Ведаеце, не буду рызыкаваць баламі. Пакідаеце свае 30 балаў? І забіраю 30 балаў. Дзякуй вам, Аліна. Кладзіце свае 30 балаў у кішэньку і трымайце іх да пэўнага часу. Магчыма, вы станеце пераможцай. Ангеліна, вы назіралі за гульнёй Аліны ў вялікай студыі? Вядома, назірала. Гэта было вельмі цікава. Перажывалі за яе? Крыху перажывала. Скажите, вось вы абралі катэгорыю культура, у вас быў выбор, гісторыя ці культура. А чаму? Вы чалавек творчы? Так, я лічу, што творчы. Ну, вольны час, як гэта праяўляецца? Я абяру паслухаць музыку і памаляваць карціну па нумарах. Гэта мне прыемна, гэта расслабляе і ўзвышае адначасова. Ангеліна, ну зараз ваша каманда перажывае за вас, трымае кулачкі. І, дарэчы, вы да іх зможаце звярнуцца адзін раз на працягу нашай гульні. Першае пытанне для вас. Увага! Што ладзілі Саўка ды Грышка у вядомай беларускай песні? Канешне, дуду. І варыянты. Дуэт, дуду, канцэрт. Дуду. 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 Вось так адразу. Гэта вядомая песня, мы яе вучылі у малодшых класах. Так і уставалі, як гімн і пелі. Ну, гэта было у пачатковых. Саўка ды Грышка ладзілі, на вашу думку, дуду. А другі радок гэтай песні? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. А, Саўка ды Грышка ладзілі дуду, павесяліцца ды прагнаць нуду. Ну, давайте слухаць правільны адказ, ці не? Гэта правільны адказ. Віншую першыя 10 балаў у вашай асабістай скарбонцы. Хаця і Саўка ды Грышка, іх жа двое, яны маглі б ладзіць і дуэт, і канцэрт, правда, калі ў іх была дуда. Наступнае пытанне. Якая міфалагічная істота па беларускіх народных павер'ях вельмі любіла ездзіць на соме? І варыянты: русалка, багнік і вадзянік. Гэта вадзянік, якраз. На вашу думку? Да. Вы ўсё ведаеце пра нячысцікаў беларускіх і дакладна ведаеце, што менавіта вадзянік ездзіў на соме. Русалка, гэта русалка. Вось маё пачуццё мне дае знак, што гэта вадзянік ці багнік. Але я буду стаяць на вадзяніке. Зразумела. Русалкі хаваюцца ў цёмнай вадзе увесь час, але падчас русальнага тыдня, гэта ўлетку, калі вада максімальна праграваецца, яны вылязаюць з вады, ідуць у лес і сядзяць на галінах дрэў. Сапраўды, яны на соме не ездзяць. А вось багнік... Вось, я ж гавару з падвохам. Багнік, ён не мае вачэй. І яму таксама гэта было б складана. Вадзянік любіць ездзіць на соме. Гэта правільны адказ. Трыга. Наступнае пытанне. Я прапаную вам адказаць на яго. Але спачатку мы паслухаем з вамі урывак з музычнага твора. Гэта
неафіцыйны гімн России конца 18-го, першай паловы 19 стагоддзя, і называецца ён па першым радку «Гром победы, раздавайся». Пытанне такое: хто з вядомых ураджэнцаў Беларусі напісаў музыку да гэтага твора? І варыянты: Антон Абрамович, Восіп Казлоўскі і Михаил Казимир Агінскі. Я звярнуся да калег. Да сябровак, да калег, да сястры асабіста. Шаноўная каманда, вы нас бачыце, чуеце? Чуюць і бачаць. Машуць рукамі. Вельмі прыемна. Ангеліна просіць вашай дапамогі. Ангеліна, атрымалі мы адказ. Я хочу сказаць, што ўжо другі раз вельмі адзінадушна каманда. Дзяўчаты ўсе далі адзін адказ. Варыянт Б. Восіп Казлоўскі. Гэта іх адказ. А які варыянт ваш? Я згодна буду, таму што гэта не па мне, калі дасканала не ведаю, звяртацца да сваіх думак. Вось, вы лічыце, што сяброўкі вашы, калегі, сястра, ўрэшце рэшт, далі вам правільны адказ. І калі яны так адзінадушны, то вы яго і выбіраеце. Да. Прамоўце імя і прозвішча. Восіп Казлоўскі. Я лічу, што гэта вядомы ураджэнец Беларусі напісаў музыку да твора. Ну што ж, ураджэнец Прапойска, а зараз гэта горад Слаўгарад Магілёўскай вобласці, быў вядомым аўтарам паланэзаў, тым ліку і гэтага неафіцыйнага гімна России канца 18-го, першай паловы 19 стагоддзя «Гром победы, раздавайся». І гэта не Михаил Казимир Агінскі. Гэта і не Антон Абрамович. Гэта Восіп Казлоўскі. Шчыра ўдзячна, друзі. Віншую, Ангеліна, і наступнае пытанне. Свінтус грандыёзус. Хто з беларускіх пісьменнікаў адкрыў гэты вобраз? І варыянты: Якуб Колас, Уладзімір Караткевіч, Кандрат Крапіва. Спрабую варыянт Б. Караткевіч. Гэта точна не Якуб Колас. А Кандрат Крапіва якія творы пісаў? Весёлая. Так. А што менавіта? У адным сяле, няважна дзе, хадзіў баран у чарадзе, так? Байкі былі. Ваш адказ? Дасканалы В. В. Кандрат Крапіва. Кандрат Крапіва. Сатырычную камедыю «Хто смяецца апошні» аўтар напісаў у 1939 годзе. Яна гэтаму аўтару прынесла шырокую вядомасць. Менавіта ў ёй, у гэтай камедыі, была і мамантавая свіння, і свінтус грандыёзус. І напісаў яе Кандрат Крапіва. Дзякую. Гэта правільны адказ. Наступнае пытанне. Бывайце здаровы, жывіце багата, а мы ўжо паедзем, працягніце радок. Дадому, да хаты, вядома. Так варыянты ж ёсць: да маці і таты, да нашае хаты, дадому да хаты. Дадому, да хаты, гэта... Дакладна ведаеце. Дакладна. Гэты радок, бывайце здаровы, жывіце багата, а мы ўжо паедзем дадому да хаты, распаўсюджаны, і так гавораць між справай, калі нехта уходзіць. Я зразумела, але ўсё ж у рыфму. Бывайце здаровы, жывіце багата, а мы ўжо паедзем да маці і таты. А мы ўжо паедзем да нашай хаты. Таксама прыгожа гучыць. Але так сталася, што гэта дадому да хаты, варыянт А. Верш «Бывайце здаровы» быў напісаны ў 1936 годзе беларускім паэтам Адамам Русаком. А аўтарам музыкі да гэтага твора з'яўляецца кампазітар Ісаак Любан. Дык вось першы радок «Бывайце здаровы, жывіце багата, а мы ўжо паедзем»
дадому, да хаты. Гэта правільны адказ. Малайчына. Ангеліна, яшчэ одно пытанне, і падказку вы ўжо узялі. Каго літаратурныя крытыкі называлі паэтам чыстае красы? Янку Купалу, Алеся Гаруна ці Максіма Богдановича? Я б так назвала ўсё ж такі Янку Купалу, калі б я была літаратурным крытыкам. Таму што ў яго прыгожыя вершы пра прыроду, пра Беларусь, пра нашу краіну. Менавіта ён, Янка Купала. Янка Купала, ваш адказ. Паэтам чыстае красы літаратурныя крытыкі называлі не Алеся Гаруна. Гэты радок быў і не пра Янку Купалу. Паэтам чыстае красы літаратурныя крытыкі называлі Максіма Богдановича. Шостае пытанне прагучала. Хочаце прымножыць балы? Не, таму што мне не так часта шансуе, а тут не будзе варыянтаў, таму я вельмі рызыкую. Рызыкаваць не будзеце. 50 балаў у сваю скарбонку, у сваю кішэньку Пакладу і ўсё. і буду супакоена. Так, што ёсць 50, а не менш. Вы уступаеце ў спаборніцтва ўжо са сваёй сястрою і яшчэ адзін чалавек наперадзе, ваша калега Ларыса. Я буду трымаць кулачкі. Ларыса, вы трэцяй па ліку з'явіліся ў гэтай студыі. А чаму менавіта мова? Мова, напэўна, я навучалася ў беларускамоўнай школе, і ў мяне ўсе прадметы былі на беларускай мове. Даже, напрыклад, матэматыка. Хоць і школу я ўжо закончыла даўнавата, але нешта помніцца. Скажыце, калі ласка, а чаму менавіта ў сістэму падаткаабкладання вы пайшлі працаваць? Я, напэўна, заўсёды хацела працаваць у такім накірунку. Па шляху свайго жыцця давялося мне прыйти ў налоговую падатковую сістэму, і я вельмі задаволена. Дзякуй вам вялікі. Гульня? Гульня. Якое з гэтых слоў не з'яўляецца назвай галаўнога ўбору? Ярмолка, капшук ці аблавуха? Вось такія варыянты. Капшук, аблавуха. Капшук мне чамусьці падаецца, што гэта нейкі кажух. А аблавуха? А вот аблавуха я не ведаю. 3, 2, 1. Давайте. Якое з гэтых слоў не з'яўляецца назвай галаўнога ўбору? Капшук. Стаіць Ягорка ў чырвонай ярмолцы. Гэтую загадку вы памятаеце з дзяцінства. І вы адразу сказалі, што ярмолка – гэта, напэўна, ўсё ж такі галаўны ўбор. А вось беларускі мужчынскі галаўны ўбор, такая зімовая шапка-вушанка, аблавуха. Капшук не з'яўляецца галаўным уборам. Капшук – гэта мяшочак для тытуню. Малайчына – гэта правільны адказ. Наступнае пытанне. У якім годзе, Ларыса, з'явілася апошняя рэдакцыя правілаў беларускай арфаграфіі і пунктуацыі? І варыянты. 1959 год, 1993 год, 2008 год. Я, напэўна, адкажу 2008 год, так як арфаграфіі, пунктуацыі непасрэдна ў новым пакаленні вельмі многа інакшых слоў появілася, і беларускіх таксама. Мова ж не стала, беларуская мова не стала іншай, так? І яна засталася беларускай. Так, а год называйце. Хай будзе гэта 1993 год. 1959 год. Менавіта да гэтага часу у Беларусі дзейнічала папярэдняя рэдакцыя правіл беларускай арфаграфіі. Значыць, не гэтая дата.
1993 год. У гэтым годзе была створана дзяржаўная камісія па ўдакладненню правіл беларускай мовы. А вось закон аб правілах беларускай арфаграфіі і пунктуацыі быў прыняты парламентам краіны ў 2008 годзе. Вось ён, правільны адказ. Ларыса, спачатку адказалі правільна, потым перадумалі. Ну, так бывае. Памятайце, ёсць магчымасць запрасіць дапамогі вашай каманды. Не забывайцеся пра гэта. Лічэбнік 50 у форме творнага склону правільна напісаць так: 5-10 у два словы, 50 ці 5-10. Знайдзіце сярод трох варыянтаў правільны. Точно не першы варыянт, А чаму? бо гэта слово пішацца разам. Так, Гэты лічэбнік. Кім чым? 5-10. які варыянт? В. В? Вы мяне 3, 2, 1. Калі ласка, Ларыса. Адказ В. 5-10. Гэта правільны адказ, малайчынам! Ларыса, працягваем. Ці часта вам даводзіцца дапамагаць сыну рабіць практыкаванні па мове? Бывае, так. А яны ў вас самастойныя, вашы дзеткі? Ну, яны самастойна робяць, але трэба ім дапамагаць, паглядзець, праверыць. Кантроль павінен быць, Конечно, конечно. так? Ларыса, ну тады вам не будзе складана адказаць на наступнае пытанне. Даданы член сказа, які абазначае прадмет ці асобу, што з'яўляецца аб'ектам дзеяння і адказвае на пытанне ускосных склонаў. Гэта дапаўненне, акалічнасць ці азначэнне. А пытанне ускосных склонаў – гэта што за пытанне? Ну, ёсць назоўны склон, а ёсць усе астатнія. Усе астатнія, да. Гэта ускосныя склоны. Каго чаго, каму чаму і гэтак далей. Папрашу, напэўна, Дапамогі? Дапамогі каманды. Дзяўчаткі, ізноў звяртаемся да вас. Вы нас бачыце, чуеце? У Ларысы да вас такое пытанне. Даданы член сказа, які абазначае прадмет або асобу, што з'яўляецца аб'ектам дзеяння і адказвае на пытанне ускосных склонаў. Гэта дапаўненне, акалічнасць ці азначэнне. Ларыса, вось дачакаліся мы адказа каманды. Дарэчы, можаце сказаць ім дзякуй. Дзякуй. Яны ўсе абралі варыянт А. На іх думку, гэта дапаўненне. А што скажаце вы? Вы згодны з імі? Згажуся, да, са сваёй камандай і таксама адкажу адвет А. Дапаўненне. Дапаўненне. Даданы член сказа, які абазначае прымету прадмета і адказвае на пытанне якія, гэта азначэнне. Даданы член сказа, які азначае прымету дзеяння і адказвае на пытанне як, чаму, па якой прычыне, дзе, з якой мэтай, гэта акалічнасць. Дапаўненне – гэта правільны адказ. Я вельмі ўдзячна вам. Пятае пытанне. Увага, Ларыса. Якая літара беларускага алфавіта не мае гука? І варыянты: унескладовая, мяккі знак і апостраф. У мае. Гук. Якая літара беларускага алфавіта не мае апостраф? Гэта ж не літара. Да што вы кажаце? Апостраф гэта алфавіта. Ну, так. Не, гэта не літара. Гэта не літара? Не. Застаецца унескладовая, мяккі знак. Мяккі знак. Гэта ваш адказ? Да. Адказ В, мяккі знак. Апостраф сапраўды літарай не з'яўляецца.
Унескладовая – гэта зычны гук, дарэчы, санорны. Пішацца пасля галосных ці ў пачатку слова. Мяккі знак з'яўляецца літарай беларускага алфавіта, але не мае гука. Гэта адказ правільны. Дякую, да. Апошняе пытанне. Катэгорыі мова. Якое слова з трох прапанаваных не з'яўляецца сінонімам для двух астатніх? Афарызм, планіда і сентэнцыя. Ну, вось афарызм. Знаёмае слово. Планіда і сентэнцыя. Як-то я не вельмі... Не сустракалі такія? Не сустракала. Сентэнцыя я не ведаю, што это такое. Планіда таксама. Можа, гэта адно і то же? Можа. Может, гэта адно і то же? Афарызм, планіда. Адкажу я, напэўна, што гэта варыянт... Варыянт сентэнцыя, не буду уже. Планіда. Гэтае слово мы паставім у адзін рад са словам лёс, доля, наканаванасць. А вось афарызм, выраз і сентэнцыя – гэта словы сінанімічнага рада. Лішняе слово – планіда. Ларыса, у вас 40 балаў. Гэта не самая вялікая колькасць, таму што у Ангеліны 50. Але у вас ёсць магчымасць паставіць на кон 40, 30, 20 ці 10. Колькі вы палічыце правільным? Вы рызыковы чалавек? Да. Рызыковы? Да. Рызыкуем? Да. Колькі балаў ставім? 20. 20 балаў на кон. Цудоўна. Пытанне з катэгорыі гісторыя. Якую кодавую назву мела стратэгічная аперацыя Чырвонай арміі па вызваленні Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў? Аперацыя Багратион. Ларыса, я вам скажу, што гэта правільны адказ. Дякую. Дякую. Вы пераможца. Я віншую вас. Дякую. Скажыце, якія ў вас адчуванні? Вельмі хвалявалася. Я вельмі ўдзячна ўсім, хто зрабіў гэтую віктарыну. Ларыса, мы вельмі ўдзячны вам, вашым сяброўкам, вашым калегам за тое, што вы прыйшлі на гэтую гульню, прадставілі сябе, цудоўна прадставілі і атрымалі шмат эмоцый, новых ведаў і згадалі ўсё тое, што вы і раней ведалі. Дзякуй вам вялікі. Дзякую вам. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні, ну а падарунак сёння забірае Ларыса. Віншуем яе. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.